Ага. А калі гэта? О, сёння. А дзе? Амаль у Полацку. Блін, столькі спраў з учора на сёння пакінуў. А ў прымаўцы было, што не трэба так рабіць. Не, ну а што ў нядзелю можа быць важнейшае за танцы з гульнямі? Ну і тым болей, гэта ж я не для сябе самотнага раблю, а для канала, для гледачоў, для беларускай культуры. Жаніцьба цярэшкі або проста цярэшка – гэта беларуская народная гульня для нежанатай моладзі. У даўніну яна мела сакральнае значэнне. Маладыя людзі выбіралі сабе пару і так жартоўна жаніліся. Нярэдка пары, якія склаліся падчас гульні, пазней сапраўды браліся шлюбам. Цярэшку ладзілі пераважна ў зімовы час, у перыяд гадавых свят, там на каляды, Новы год і ў дні перад Вялікім постам. Калі калядныя абыходы сустракаюцца не толькі ў Беларусі, але і ў суседніх краінах, то абрад жаніцьбы цярэшкі з'яўляецца унікальнай з'явай. Ён не мае аналагаў за межамі Беларусі і нават за межамі асобнага рэгіёну беларускага падзвіння. Дзвіна амаль замерзла. Качкі, пэўна, падумалі, што дрэнная ідэя была заставацца, ды трэба было злятаць. Абрад жаніцьбы цярэшкі ўключае ў сябе некалькі важных элементаў і дзейных асоб. Ключавую ролю ў ігрышчы адыгрываюць так званыя бацька і маці. Гэта дарослыя жанатыя людзі, якіх выбіралі з ліку паважаных і гаваркіх членаў грамады. Менавіта яны кіравалі ходам гульні і арганізоўвалі ўсе яе этапы. Я не танчыць не ўмею, мне так Наши дзяўчаты вучаць. са слыхам. Цяпер падчас танцу просто выбірайце сабе дзяўчат. Добра. Я не умею. Будете так. Подыхать. Одразу можно на ты. Меня зовут Дима. Как зовут? Марина. Кажи, что робить. Чётко, конкретно, как я зразумел. Падрабязней пра жаніцьбу цярэшкі можна будзе пачытаць у маім тэлеграме, а я пайшоў танчыць. Добра. О, яшчэ і скокаць. Так, Уже як два танца освоили. Или 4 даже уже. хутчэй прайшлі, чым асвоілі. Может, простите. Не-не-не, я просто, ну, то есть, я нічога не запомнил, что яны былі, але мы іх не асвоілі. Добра. Так, ну давайте я буду с вами уже тогда ходить. Можно так? Можно так. Так, на месте. Марина дочушечка, Ай, ровная парочка, им горелки жарочка. Ай, подман. Так, что робить? Для конюху просто. А, просто, я ж не умею, просто. А вот так.
куда остановиться. Ну що, всі поженились? Сьогодні донати. Нема. А зараз, наші дітеньки, будемо вам показувати, як дівка повинна займатися вміє. Ти маєш зайти. Понимаєш, все пари, 8 виставиться. А ми спочатку. А ну, я не знаю. Ну, давай. На других не заглядайся! До речі, калі вам падабаюцца такія відэа пра беларускую культуру, міфалогію, то вы можете падтрымаць канал. Гэта дапаможа мне рабіць новыя выпускі, а вы атрымаеце доступ да дадатковых матэрыялаў. Все, працягваем. Обалдеть. Я казав, високих не вибирай. Казав? Казав. А де ж це? Сханяйся. Кому зараз? А я Дорожника. Кому зараз легко? А дівчина? Дуже добре. Да, ну, мать молодець, попитки будуть 3. 3. Захочеш 4, правил нема. Так, Добре. не доскочиш, аж до стула не зламаєш. Ну, давай. Все, можна? Ну, готові? Так? Вишенка готова? Усмешка? Усмехнувшись. Давай, Дима. Мама болеет. Поддалась. Давайте я буду. Постоять. Як скажете. Так, о, у нас серйозні люди сидять. Зараз не у меня проблемы. Зараз є проблема. Ставив вишенку на місце. Денис класичний показує. Спочатку докладно вставляється вишенка, а тоді скажеш, що тут я пустив, куди нам ставити. Правою боком. Ну давай, готові? Давай! Так? Так, що робити? Так, ось так. Ага. Раз поглядим, я А, вам так, показываю. інструкція. Ну, ходіть. Меняйте место. Складано.
Дзякуй. Што самае галоўнае ў танцах? Глядзець на то, як паказваюць. Не, самы галоўны касяк гэта быў падштаннікі не зняць. Партнёр. Падштаннікі трэба здываць. Абавязкова. Так. Ну, калі є падштаннікі, трэба здаваць. Я вельмі ўражаны, і мне супер спадабалася. А мог бы падумаць, што няма часу, там трэба тое-сёе парабіць, і нават не ведаў бы, як неверагодна памыліўся. Планаваць, канешне, добра і трэба, але часам варта проста ўпісацца ў нейкую нечаканую авантуру. Бо а чаму не? Вялікі дзякуй арганізатарам і удзельнікам гэтага мерапрыемства і таксама дзякуй тым, хто падтрымлівае мой праект.